Чыстка зубоў. Здавалася б, што можа быць больш звычайным? Мы робім гэта кожны дзень, практычна не задумваючыся. Але насамрэч гэты просты рытуал не толькі пра гігіену. Гэта своеасаблівая люстэрка, у якім адбіваюцца нашы самыя глыбокія граванні, сямейныя традыцыі і нават дзяржаўная палітыка. Давайте ж зазірнем у гэтае люстэрка. Ну, паглядзіце. Здаецца, все проста, так? Гэта звычайная зубная шчотка. Але ці ўсё так адназначна? А што, калі я скажу, што для мільёнаў людзей гэта малітва, а для іншых увасабленне сямейных каштоўнасцей? А для цэлых дзяржаў, падумайце толькі, паказчык поспеху нацыянальнай палітыкі. Давайте разбяромся, як гэта працуе на трох вельмі канкрэтных прыкладах. І пачнём мы бадай з самага нечаканага, з таго, як вера можа літаральна фармаваць звычкі па догляду за зубамі. Вось гэтыя словы прарока Мухаммада прыводзяць нас да такой рэчы, як місвак. Гэта, па сутнасці, палачка з дрэва, якую стагоддзямі выкарыстоўваюць для ачысткі зубоў у ісламскім свеце. І гэта, паверце, нашмат больш, чым проста рэкамендацыя па гігіене. Гэта сапраўдная духовная практыка. Настолькі важная, што яе ледзь не зрабілі абавязковай перад кожнай малітвай. Дык вось, у ісламе місвак мае як бы двайное вымярэнне. З аднаго боку, канечна, фізычная чыстаня. І што цікава, навука пацвярджае, што ён вельмі эфектыўна змагаецца з бактэрыямі. Але з іншага боку, і гэта, мабуть, галоўнае, духовная чыстаня. Лічыцца, што чысты рот дагаджае Богу і радуе анёлаў. Атрымляецца, што здароўе цела і духу тут проста непадзельныя. Але ж місвак – гэта толькі вяршына айсберга. Паглядзіце, арабская культура стварыла цэлую, можна сказаць, прыродную аптэку для усмешкі. Гваздзік, каб суняць боль, міра для лячэння ранак і запаленняў, чабор як антысептык. Гэта ж сапраўдная народная мудрасць, якая перадаецца з пакалення ў пакаленне і жыве дагэтуль. І ведаеце, што самае дзіўнае? Сучасная навука з усімі яе лабараторыямі і тэхналогіямі пачынае пацвярджаць гэтую старажытную мудрасць. Аналізы паказваюць, так, эўгенол у гваздзіку сапраўдзе працуе як абязбольвальнае, а тымол у чаборы – выдатны антысептык. Выходзіць, што веды, якім сотні гадоў, аказваюцца навукова дакладнымі. Проста уявіце сабе маштаб – 80%. Паводле ацэнак Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, менавіта столькі людзей на планеце, а гэта ж мільярды, спадзяюцца на традыцыйную медыцыну ў паўсядзённым жыцці. Так што гэта ніякая не экзотыка, гэта глобальная норма. Добра, рухаемся далей. Ад духовнага ўзроўня перайдзем да сацыяльнага. І паглядзім на Іран, дзе здароўе зубоў неверагодна моцна звязана з сям'ёй. Паглядзіце на гэтую лічбу. 4,39. Што яна значыць? А значыць яна вось што. У сярэднім кожнае іранскае дзіця дашкольнага ўзросту мае амаль 4,5 зубы пашкаджаныя карыесам, запломбаваныя ці нават выдаленыя. І гэта, канешне, вельмі трывожны сігнал. І прычына тут не толькі ў цукерках. Дык у чым жа справа? А справа, як паказваюць даследаванні, у культурным падходзе. У іранскай культуры да стаматолага часцей за ўсё ідуць як да пажарніка, калі ўжо ўсё гарыць. Гэта значыць, пераважае падход лячыць, калі забалела, а не прадухіляць, каб не балела. І гэта не проста асабісты выбар, гэта сапраўдная культурная норма – рэагаваць на крызіс, а не працаваць на апераджэнне. І вось тут на першы план выходзіць сям'я. І ў прыватнасці роля маці. Даследаванні выразна паказваюць, узровень адукацыі маці ўплывае на здароўе зубоў дзіцяці нашмат мацней, чым адукацыя бацькі. Чаму так? Усё проста. У гэтай культуры менавіта маці традыцыйна адказвае за штодзённы догляд, за харчаванне, за здароўе дзяцей у цэлым. Такім чынам, атрымліваецца, што стан зубоў дзіцяці ў Іране – гэта не проста медыцынскі факт, не. Гэта своеасаблівы індыкатар, які адлюстроўвае і эканамічныя цяжкасці сям'і, і размеркаванне часу ў вялікіх сем'ях, і нават тое, якім па ліку нарадзілася дзіця. Ну што ж, а цяпер давайце яшчэ павялічым маштаб. Ад сям'і перайдзем да ўзроўню цэлай дзяржавы.
Як краіна з насельніцтвам больш за мільярд чалавек спрабуе кіраваць здароўем зубоў сваіх грамадзян. Давайте паглядзім на прыкладзе Китая. У Кітаі да праблемы падышлі сістэмна, зверху вниз. Яшчэ ў канцы 80-х быў створаны спецыяльны нацыянальны камітэт. А потым, уявіце сабе, з'явіўся нацыянальны дзень любові да зубоў. Гэта такая штогадовая агульнанацыянальная адукацыйная кампанія. То бок, гэта былі вельмі метанакіраваныя крокі з боку дзяржавы. І што ў выніку? А вынікі, трэба сказаць, атрымаліся даволі парадаксальныя. З аднаго боку, кампанія спрацавалі. Сёння амаль усе ў Кітаі ведаюць, што трэба чысціць зубы. Але вось тут і пачынаецца самае цікавае. Ведаць не значыць рабіць. Паглядзіце на лічбы. Толькі кожны 5-ты быў стаматолага за апошні год. І тое часцей за ўсё таму, што ўжо невыносна балела. Атрымліваецца, паміж ведамі і рэальнымі дзеяннямі проста прорва. Але бадай галоўная праблема Кітая – гэта велізарная няроўнасць. Усе добрыя стаматолагі, усе сучасныя клінікі – усё гэта сканцэнтравана ў вялізных гарадах, у мегаполісах. А ў сельскай мясцовасці якасная дапамога часта проста недаступная фізічна ці фінансава. І гэта стварае, па сутнасці, два розныя светы стаматалогіі ў межах адной краіны. Добра, мы разглядзелі 3 вельмі розныя гісторыі. Адна пра веру, другая пра сям'ю, трэцяя пра дзяржаву. Давайце цяпер звядзем іх усе разам, каб убачыць агульную карціну, так бы мовіць. І вось, што мы бачым, калі параўноўваем. 3 розныя мадэлі. У арабскім свеце все круціцца вакол рэлігійных прынцыпаў. У Іране цэнтрам сусвету з'яўляецца сям'я, а ў Кітаі галоўны рухавік – гэта дзяржава. І кожная з гэтых мадэлаў, як мы бачым, сутыкаецца са сваімі ўласнымі выклікамі. Камусьці трэба пераходзіць ад лячэння да прафілактыкі, а камусьці змагацца з велізарнай сацыяльнай